У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Циганкоў. Некаторыя расійскія нафтавыя кампаніі нібыта заявілі, што магчыма не будуць пастаўляць нафту на беларускі завод «Нафтан» з-за амерыканскіх пашыраных эканамічных санкцыяў. Ці гэта сапраўды эканамічнае рашэнне, ці магчыма спроба палітычнага шантажу? Пра гэта да іншае пагаворым сёння з нашым госцем. Гэта палітолог Ольга Харламова. Добры дзень. Добрый день. Ну так давайте адразу з гэтага пачнем. Як вы расцэніце гэтую заяву, якая нарабіла шмат шуму наконт амерыканскіх санкцыяў, што, маўляў, з-за таго, што яны зараз будуць прымяняцца ў пашыраным варыянце, у Расіі, у расійскіх нафтавых кампаніяў могуць узнікнуць праблемы з пастаўкай на нафтан. Вы ў гэта паверылі? Ну, я крыху пазанудствую. Я пачну з таго, што заявы ад расійскіх кампаній нафтавых не было. Была так званая інсайдерская інфармацыя, зліў, і Reuters менавіта так гэта і агучыў, да, як інфармацыя з іх крыніцаў, і у адпаведнасці з гэтай інфармацыяй крупнейшыя, самыя моцныя расійскія кампаніі могуць прыпыніць пастаўкі нафты ў Беларусь на нафтан. І вот насамрэч у гэтай інфармацыі цікава ўсё. Пачынаючы ад таго, адкуль з'явілася інфармацыя, таго, хто гэту інфармацыю трансляваў, і скончваючы тым, што пастаўкі прыпыняюцца, могуць прыпыніцца, да, выключна на нафтан, ніхто нават не ўзгадвае мазырскі нафтаперапрацоўчы. Ну, таму што толькі нафтан пад санкцыямі, мазырскі не падпадае пад іх. Насамрэч гэта не так. Пад санкцыі трапляюць любыя кампаніі, якія маюць дачыненне да карпорацыі «Белнафтахім». Карпорацыя «Белнафтахім» – гэта не юрыдычная асоба. Гэта такі своеасаблівы парасон, які аб'ядноўвае ўсе кампаніі, якія маюць хаця б мінімальнае дачыненне да перапрацоўкі нафты. І калі мы глянем сайт «Белнафтахіма», мазырскі нафтаперапрацоўчы там ёсць. Але ёсць іншыя нюансы. І зараз мы да іх вернемся, пакуль вот проста наконт інфармацыі, наконт часу з'яўлення інфармацыі і наконт пагрозы такіх другасных санкцый. Ну, трэба сказаць, што магчымасць увядзення другасных санкцый у адносінах да кампаній, якія маюць дачыненне з кампаніямі, якія патрапілі пад санкцыі, уведзеныя Злучанымі Штатамі, яна, канешне, ёсць. Але гэта пагроза да такой ступені мізэрная, яна да такой ступені нерэальная, што, ў прынцыпе, на яе звычайна ніхто не звяртае ўвагу. Я нагадаю, да, што санкцыі ў адносінах да «Белнафтахіма», амерыканскія санкцыі, дзейнічаюць не першы раз. Іх ужо ўводзілі, гэта і 7-й, і 8-й год, і чамусьці тады расійскія кампаніі не цікавілись, да, яны нават не задумываліся аб тым, што ў адносінах да іх хтосьці таксама можа ўвесці санкцыі. Ну, магчыма, таму, што зараз якраз кажуць пра так званыя пашыраныя ці другасныя варыянты гэтых санкцыяў, то бок не толькі дачыненне да беларускіх кампаній, але і тых, хто з імі супрацоўнічае. Вы кажаце, што гэта ў любы час можа весці. То есть юрыдычная падстава для гэтага ёсць, амерыканскі акт аб дэмакратыі гэта прадугледжвае. Застаецца толькі іхняе жаданне Вашынгтона і палітычнае рашэнне пашырыць іх максімальна глыбока. Да, канешне. Але вот лічбы для роздуму. Па амерыканскім заканадаўстве каля 12 тысяч розных юрыдычных асобаў трапляюць пад розныя санкцыі. І за ўвесь гэты час другасныя санкцыі распаўсюджвались альбо прымались у 6 выпадках. 4 выпадка у адносінах да кампаній, якія супрацоўнічалі з венесуэльскімі кампаніямі, і 2 выпадка у адносінах да кампаній, якія супрацоўнічалі з іранскімі. Таму 12 тысяч і 6, вы разумееце, верагоднасць, ну, гэта тое, што называецца сацыялагічнай памылкай, да, альбо верагоднасць раўная нулю. Але, да, фактычна гэта магчымасць ёсць. І яшчэ нагадаю адну умоўную, але дробязь. Літаральна за дзень да таго, як гэта інфармацыя з'явілась, было пасланне Пуціна, у якім ён вельмі ўпэўнена, вельмі нахабна
казаў, што некія санкцыі, некія ціскі, некія пагрозы яго не цікавяць. І вось літаральна на наступны дзень з'яўляецца інфармацыя аб тым, што ой, мы так баімся амерыканскіх санкцый, што мы, наверное, перастанем пастаўляць нафту Ну, на то бок, беларускі нафтан. наспеваю такі вывод выснова, што гэта, канешне, дзе трэба баімся, дзе трэба не баімся, гэта, канешне, безумоўна, не толькі эканамічнае, а хутчэй палітычнае, скажам, рашэнне. Чым яно выклікана, на вашу думку? Ну, зноў, пакуль рашэння няма. Пакуль гэта такая своеасаблівая пагроза, да? Пакуль ёсць шантаж, намёк шантажа. І у адрозненні, у залежнасці ад сітуацыі, у залежнасці ад таго, як беларускі бок адрэагуе, гэта рашэнне альбо можа з'явіцца, альбо можа не з'явіцца. Ну і адкуль з'явілася, адкуль увогуле узнікла жаданне у расіян такую інфармацыю зліваць. Ну, таксама нагадаю, две сустрэчы. Две сустрэчы Лукашенка з прэзідэнтамі, адна сустрэча з Аліевым і праз дзень яшчэ з адным прэзідэнтам, з Пуціным. І гэта две знакавых сустрэчы. Чаму? Таму што Алію і Азербайджан гэта не проста так. Да? Гэта не толькі размова, якую нам прэзентавалі, быццам бы аб тым, што Беларусь будзе удзельнічаць у ўзнаўленні інфраструктуры на тэрыторыі Нагорнага Карабаха. Да? Гэта было анансавана як вынікі візіта, магчымы ўдзел Беларусі. Але Азербайджан і Алію гэта нафта. Гэта дзяржаўная кампанія, азербайджанская кампанія «Сакар», якая на сёння Беларусі пастаўляе 1 мільён тонн нафты. Як бы гэта не шмат, адносна не шмат. Я думаю, самыя вялікія пастаўкі былі пачатку 20-го года мінулого, калі былі праблемы з расейцамі. І тады, ёсць інфармацыя, што каля 20% нафты, якая паступала ў Беларусь, была альтэрнатыўная, то бок не расійская, пераважна азербайджанская. Да, але на той момант гэта былі пастаўкі такія разавыя. А зараз ёсць гадавы кантракт, і ў адпаведнасці з гэтым кантрактам, калі мы паглядзім, Азербайджан вельмі акуратна выконвае свае абавязкі. Ёсць яшчэ нюанс. Гэта ж не проста азербайджанская нафта, якая немаведама якім чынам трапляе ў Беларусь. Прычым яна трапляе на Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод. Яна трапляе праз нафтаправод па тэрыторыі Украіны. І атрымліваецца, што ў пастаўках нафты азербайджанскай у Беларусь завязана ўжо як мінімум две краіны – Азербайджан і Украіна. І чаму Расія не агучвае магчымасць перапыніць пастаўкі на Мазырскі? Таму што заўсёды і адносна лёгка, да, з дадатковымі выдаткамі, але не крытычнымі выдаткамі, можна наладзіць пастаўкі не расійскай нафты на Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод. У адрозненні ад нафтана. На сёння з-за таго, што ў Беларусі вельмі напружаныя адносіны з Літвой, дадатковы вось гэты страховачны шлях праз Літву для нафтана зачынены. Таму нафтан наўпрост завязаны на сёння менавіта на расійскія пастаўкі. І таму гэта і было агучана. Да, ніхто і не кранае Мазыр. Ёсць пагроза, ёсць рэальная пагроза, якая можа пацягнуць за сабой вельмі істотныя фінансавыя праблемы для Беларусі. Ну і калі разглядаць это як все-таки як аналітычна, як варыянт самый нават немагчымы, што все-таки эта пагроза, будзе там, напрыклад, загад з Крымля гэтым нафтавым кампаніям, ці там не ўдасца дамовіцца, і яна будзе ажыццёўлена. Вы такі варыянт дапускаеце імавернасць, і што сапраўды расійскія гэтыя асноўныя кампаніі, калі не перастануць, то радыкальна зменшыць пастаўкі на нафтан? Запроста. Калі яны не здолеюць атрымаць тое, што ім трэба, то як варыянт шантаж можа пераўтварыцца ў канкрэтныя дзеянні. Да, там ёсць іншыя, менш вядомыя, меншыя па памерах кампаніі, якія могуць пастаўляць нафту. Да, перш за ўсё Гуцэріеў.
Але пытанне ў аб'ёмах. Да, у 2020 годзе ў нас ужо была такая гісторыя, былі пастаўкі з Гуцэріевым. Гэта пастаянны дамоклаў меч, які вісіць над, перш за ўсё, нафтанам. І нагадаю яшчэ адну дробязь, якая з'явілась у параўнанні з мінулым годам. Гэта праблема транспартоўкі, перавалкі нафтапрадуктаў. Калі ў минулым годзе у нас не было праблемы, у нас была Клайпеда, то ў гэтым годзе у нас ёсць услуга. Расійскія порты паўночныя, праз якія переваливаюцца беларускія нафтапрадукты. І мы заключылі вельмі невыгодны для Беларусі кантракт. Альбо набывай, альбо плаці. І ў незалежнасці ад таго, карыстаемся мы паслугамі ці не карыстаемся, мы іх аплачваем. И Это то, отрымливается... что Лукашенко погрожал, ну, умовно скажем, Литве, что вот мы перенесем на Россию, и зрабілі на зло маме вуши адмарожу, зрабілі Да. такі контракт, фактычна Беларусі невыгодны. Ён невыгодны, нават калі ён працуе нармальна, да, працуе ў такім звыклым рэжыме. З-за вялікага плеча дастаўкі, з-за своеасаблівасцяў зімовага судаходства на паўночных расійскіх портах. Але калі у нас ёсць праблемы з пастаўкамі, калі у нас ёсць праблемы з перапрацоўкамі, у нас ёсць дамова. Нікога не цікавіць, адпраўляем мы гэтыя нафтапрадукты ці не адпраўляем. Мы іх аплачваем. Ну і нафтан можа перапрацоўваць у год до 12 мільёнаў, такая яго магутнасць тонн, але ну, в мінулым годзе вот было 9 мільёнаў, і фактычна, ну, калі будзе такія сутыкненні з расейцамі, то гэта кажа пра, ну, не тое, што там тэхналагічнае прыпыненне завода, но пра вялікія страты ў дзяржаўны бюджэт, перш за ўсё. Да, канешне. І гэта страты не толькі прямыя, да, гэта страты ўскосныя. Таму што калі не ў поўным аб'ёме, не так, як мусіць працаваць, працуе нафтан, гэта ў любым выпадку будзе адбівацца і на мазырскім. А зараз з мазырскім вельмі цікавая сітуацыя. Ён, нягледзячы на тое, што там стаіць самае сучаснае абсталяванне, ён перапрацоўвае нафту ў такім ашчаджальным рэжыме, бо вельмі вялікі аб'ём прадукцыі, які выпускае зараз мазырскі, гэта бітумы. Гэта цёмныя фракцыі, да, гэта танныя Нафтапрадукт? Да, але тым не менш яны вельмі запатрабаваныя. І яны запатрабаваныя суседнімі краінамі. Перш за ўсё Украінай, якая старанна зараз аднаўляе свае дарогі аўтамабільныя. І калі парушаецца цыкл на нафтане, мяняецца перапрацоўка, мяняецца накірунак перапрацоўкі на мазырскім, і мы парушаем свае дамоўленасці, у тым ліку і з Украінай. А гэта таксама пастаўкі нафты. Да? Гэта нафтапровад, праз які ідзе азербайджанская нафта. Ну, вот калі казаць пра эту альтэрнатыву, гадамі пра это разважаем, перадачах, і эканамісты пішуць, то вот зараз, калі зноў будзе крытычная сітуацыя, і папросіць Лукашенко, ну той же Азербайджан ці каго-нибудь яшчэ, не ведаю, які яшчэ варыянты, раней была Венесуэла, зараз не выглядае гэта рэалістычным, то колькі могуць вот, тэоретычна павялічваць пры максімальным палітычным жаданні пастаўкі альтэрнатыўнай нафты, той же Азербайджан? Не шмат. Не шмат, да. У Азербайджана проста банальна няма лішніх аб'ёмаў. То есть вот нездарма ўзнікла гэты мільён. Гэта па вялікім рахунку тое, што яны могуць, вось тое, што яны запланавалі. Ну, яшчэ на умоўны мільён яны могуць падняць. Але гэта насамрэч не вырашае праблему, да, не вырашае цалкам тую сітуацыю, якая можа ўзнікнуць, калі Расія ўсё ж такі пойдзе на абвастрэнне і паспрабуе прымусіць гвалтам выканаць абавязкі, пра якія мы не ведаем. Да, мы толькі нейкім рэхам чуем, што ёсць пэўныя дамоўленасці, але што гэта за дамоўленасці, у якім накірунку гэтыя Вы лічыце, дамоўленасці? што гэтае рашэнне, ну не рашэнне, а скажем, пакуль інфармацыйныя только пралівы наконт того, што не будзем пастаўляць, гэта ніяк на самой справе не звязана з амерыканскімі санкцыямі па сутнасці. Гэта толькі такая нагода для расейцаў павялічваць ціск. Да, канешне. Расія гуляе на сваёй звыклай тэрыторыі і выкарыстоўвае свае звыклыя метады.
Мы самі падставілись, да? Мы як дзяржава. Мы самі далі магчымасць Расіі ціснуць. І яна цісне. Больш за тое, у расійскіх сродках масавай інфармацыі з'явілася інфармацыя, якая знікла месяцы 2-3 апошніх, яе не было, а зараз яны вельмі ўпэўнена называюць даты, калі мусіць прайсці рэферэндум. І глядзячы па ўсім, гэта і ёсць адна з тых дамоваў, з якіх Лукашенко хацеў бы саскачыць. Дзякуй. Госцем сённяшняй размовы была палітолог Вольга Харламова. З вами был Віталь Циганкоў. Заставайцеся з Белсатам.